Вёсачка, Падлессе, што з табой зрабілася? Слаўная ты стала, прыгожая, шчаслівая. У Падлессі моладзь ураз ужо з'явілася. Кінула і горад, род свой не забылася. Вёсачка, Падлессе, што з табою стала? Аграгарадок ты, гэта ўжо немала. Успомнім, што калісьці на ўвесь свет спявала. У Маскве, на сцэне, люду шмат збірала. Дзе царква такая, святыя іконы, прыгажэй не чулі калакольні звона. А народ — умельцы, сокалы, таранды, а кругом прыгожа, ручнікі, веранды. Вёсачка, Падлессе, святую зямлю мае, век на ёй рабілі, гэта кожны знае. І на цябе гледзячы, радасць набягае, знаёмую мелодыю, здаецца, жук іграе. Сюды, людзі, едьце, вёска вас чакае, перад вамі ўсімі браму адчыняе. З вамі ўжо Падлессе ярка заспявае, Серафім Жыровіцкі хай вас абараняе. Вёсачка, Падлессе, удаляч аберніся і сваім мінулым моцна ганарыся, каб ад цябе людзі век не дракліся. Малады, стары ты, вёсцы пакланіся. На працягу доўгіх гадоў нашы мясціны знаходзяцца пад заступніцтвам дзвюх святыняў Святадухаўскай царквы, помнік архітэктуры драўлянага народнага дойлідства, дзе зараз знаходзіцца іконы Божай Маці 16 стагоддзя і цудатворны камень святога Серафіма Жыровіцкага. Архімандрыт Серафім быў прылічаны да 23 святых навамучанікаў зямлі беларускай, а ў жніўні 2000 года услаўлены ў саборы новапакутнікаў і прапаведнікаў расійскіх 20 стагоддзя. Сярод асноўных турыстычных маршрутаў Ляхавіцкага раёна Падлеская царква Святога Духа. Запрашаем да нас, у нас ёсць што паглядзець і чым ганарыцца. Чуется музыка.